Больш за 800 навуковых публікацый, каля 10 манаграфій і іншыя работы. Гэта ўклад у развіццё гістарычнай навукі Михаила Стральца. Выкладчык працуе ў Брэсцкім тэхнічным універсітэце з 1987 года, і за гэты час праз яго лекцыі, семінары прайшлі тысячы студэнтаў. Медалём Францыска Скарыны звычайна ўзнагароджваюцца работнікі навукі, адукацыі і культуры за выдатныя дасягненні ў прафесійнай дзейнасці. Михаил Васильевич адзін з тых, хто прысвяціў сваё жыццё педагогицы. Это оценка того вклада, который внес человек в развитие нашей страны, в развитие науки, в развитие образования. Поэтому это для каждого человека это огромная гордость. И мы очень рады, что Михаил Васильевич Стрелец, он награжден такой высокой наградой, и его деятельность высоко оценена. Старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс павіншаваў і ўручыў узнагароду, а таксама адзначыў, галоўнае багацце нашай вобласці – гэта людзі, якія паспяхова працуюць кожны ў сваёй галіне і прыносяць неацэнны ўклад у развіццё ўсёй краіны ў цэлым. К таким людям относится и Михаил Васильевич, который награжден правительственной государственной наградой, которую мне по поручению президента сегодня доверено вручить вам, пожелать вам крепкого здоровья прежде всего, ну и, естественно, продолжать работу ученого, преподавателя, потому что ваши знания, опыт, я уверен, что нужны прежде всего и студентам, ну и, конечно, вашим коллегам, с которыми вы работаете, и вам есть что передать. Сам Михаил Стралец усміхаецца і кажа, папярэдняя яго важная ўзнагарода – залаты медаль за сярэднюю школу, але сённяшняя адзнака самая значная ў жыцці. Гэты медаль самы важны. Чаму? Таму што гэта ўзнагарода ад прэзідэнта, гэта ўзнагарода ад дзяржавы, на якую я працаваў усё жыццё і буду працаваць далей, колькі дазволіць маё здароўе, мае сілы. Вобраз Скарыны для мяне – это образ, прежде всего, патриота. Это образ человека, который был этапным у развития белорусскости. Это образ человека, который сделал внесок в формирование белорусской национальной идеи. А сутнасць гэтай ідэі простая – быць патрыётам сваёй краіны. Менавіта ім і з'яўляецца Михаил Васильевич і запэўнівае, што і надалей будзе працаваць на дабрабыт і росквіт сваёй айчыны. Анастасія Кузіш, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».